Што за бяда здарылася ў спецназе Мікалая Карпянкова, якое нечаканае даручэнне Лукашенка даў свайму міністру і колькі грошай ён зможа зарабіць на зняцці санкцый. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Бяда здарылася ў спецназе Мікалая Карпянкова. Там самагубства здзейсніў малады салдат. Партал «Зеркала» са спасылкай на свае крыніцы паведаміў пра трагедыю, якая здарылася ў вайсковым гарадку Печы пад Барысавам яшчэ 14 сакавіка. Аднак яе падрабязнасці сталі вядомыя толькі цяпер. Страшны ўчынак зрабіў 20гадовы салдат тэрміновай службы, які служыў у знакамітай часці 3214. Пад Барысаў яго адправілі на вучэнні. Вядома, што хлопца звалі Максім, і ён быў родам з вёскі пад краі Чабярозаўскага раёна. Нядаўна хлопец выпусціўся з Беларускай акадэміі авіяцыі, дзе атрымаў сярэднюю адукацыю па спецыяльнасці тэхнік па рамонце паветраных суднаў. Хлопец хацеў працягнуць вучобу і стаць лётчыкам, але ж восенню атрымаў позву з ваенкамата і пайшоў служыць у спецназ. Яго накіравалі ў згаданую часць, якая ўваходзіць у структуру ўнутраных войскаў. Імі, нагадаем, камандуе адыёзны генерал Мікалай Карпянкоў. Афіцыйна гэтую трагедыю не каментавалі ні ў Міністэрстве ўнутраных спраў, ні ў Міністэрстве абароны. Дакладная яе прычына пакуль невядомая, але па інфармацыі «Зеркала» хлопец скардзіўся сябрам на дзедаўшчыну. Дзіўная міні-сцэнка, бяседы са старэйшым братам і нечаканы персанаж у палацы незалежнасці. Па вяртанні з паўночнай Карэі Лукашенка 3 дні адпачываў, а вось у панядзелак правёў сустрэчу з губернатарам расійскай Чукоцкай аўтаномнай акругі Уладзіславам Кузняцовым. У гэтым рэгіёне на крайняй поўначы, нягледзячы на вялізную тэрыторыю, жыве ўсяго 48 000 чалавек. Паміж Чукоткай і Беларусю няма амаль ніякіх гандлёвых зносін, але лукашэнкаўцы, відаць, спадзяюцца пачаць прадаваць штосьці і туды. Сустракалі ж губернатара Кузняцова чарговай гумарыстычнай міні-сцэнкай. Самый главный в Чукотке. Спасибо большое. Свайго гостя Лукашенка назваў чалавекам, які, цытата, «жыве на краі нашай айчыны». Таксама са спічу высветлілася, што кіраўнік Беларусі нібыта шмат абмяркоўваў Чукотку са сваім так званым старэйшым братам. Меня очень интересует этот край. Давно мы с президентом России очень много о Чукотке говорили в свое время, да и сейчас. Для меня это, я еще говорю, даже странный край. Хотя он мне говорит, ну так надо туда махнуть. Я у него спрашиваю, а как там аэродром, аэропорт, самолеты, где там, на каком самолете можно приземлиться. Он мне все это рассказывает. Но край очень интересный. И лично для меня, и для белорусов в том числе. Наладжваннем сувязей з Чукоткай будзе займацца зусім нечаканы персанаж. Аказалася, што дзейны міністр спорту Сергей Кавальчук у свой час адслужыў там 3 гады. Менавіта гэтага чыноўніка, а не нейкага профільнага дыпламата, Лукашенка прызначыў курыраваць адносіны з гэтым рэгіёнам. Кавальчука проста ў кабінеце Палаца Незалежнасці паслалі на поўнач у адпачынак, каб вывучыць магчымыя кірункі супрацоўніцтва. Вот мы уже третья встреча у нас с Владиславом Гарри. Ну, надо хорошо в отпуске, может быть, там провести отпуск, да. Побывать, посмотреть край весь этот, чтобы не просто на ощупь мы там работали, а что-то нам подсказал уже как белорусский товарищ и министр, что нам делать там, чем нам там заниматься. Былога контрразведчыка КДБ і сябра знакамітага шоумена арыштавалі за здраду дзяржаве. Людзі, якія нядаўна выйшлі з амерыканкі, паведамілі, што перасякаліся там з Русланам Расаевым, мужчынам, які з 2006 па 2020 год служыў ва ўпраўленні вайсковай контрразведкі Камітэта дзяржаўнай бяспекі. Пасля звальнення ён пачаў актыўна весці сацыяльныя сеткі, у якіх публікаваў шматлікія здымкі замежных вандровак. Сваім сукамернікам Расаеў расказваў, што ў свой час гуляў у КВН і знаёмы з Уладзімірам Зяленскім. Гэтым фактам у біяграфіі можа тлумачыцца тое, што на некаторых фота арыштаванага экс-сілавіка можна заўважыць вядомага коміка і тэлевядучага Вадзіма Галыгіна. У чым канкрэтна вінавацяць Руслана Расаева, пакуль невядома. Таксама застаецца невысветленым, ці ёсць у яго гісторыі палітычны складнік і на карысць якой дзяржавы ён нібыта здраджваў Беларусі. Аднак у цяперашніх абставінах па гэтым артыкуле арыштоўваюць былых
тых чыноўнікаў і сілавікоў, якія звольніліся пасля падзей 2020 года. Санкцыі артыкула здрада дзяржаве прадугледжваюць ад 7 до 15 гадоў пазбаўлення волі, а ў некаторых выпадках нават найвышэйшую меру пакарання. Блогер згенераваў відэа з людзьмі, якія стаяць з бел-чырвона-белымі сцягамі ў цэнтры Мінска. Пасля гэтага на месца прыехалі ажно 3 міліцэйскія машыны. Сяргей Бяспалаў вырашыў паставіць эксперымент над сілавікамі. Ён пры дапамозе нейрасетак згенераваў ролік, на якім некалькі чалавек стаяць на Старажоўскай вуліцы з бел-чырвона-белымі сцягамі. Бяспалаў даслаў відэа ў чат-бот мінскай міліцыі, а пасля стаў назіраць за падзеямі праз публічную веб-камеру. Спачатку яму ў тэлеграм стаў напісваць чалавек, падпісаны як дзяжурны, які спрабаваў высветліць прыкметы людзей са сцягамі і куды тыя пайшлі. Праз 30 хвілін пасля першага паведамлення на месца меркаванага мітынгу прыехалі ажно 3 міліцэйскія машыны з мігалкамі, з якіх выскачылі людзі ў шлемах і з аўтаматамі. Яны крыху памітусіліся на месцы, але нікога не знайшлі і проста з'ехалі. У Беларусі з'явіўся яшчэ адзін орган, які будзе займацца палітычнымі рэпрэсіямі. Мінгарвыканкам стварыў спецыяльную камісію, якая будзе ацэньваць сімволіку, атрыбутыку і іншую інфармацыйную прадукцыю на наяўнасць у ёй прыкмет экстрэмізму. У складзе гэтай новай структуры будуць яе старшыня, яго намеснік, сакратар і сябры, якіх будуць набіраць з дзяржаўных арганізацый. Іх канчатковы спіс будзе зацвярджаць кіраўнік Мінска Уладзімір Кухараў. Дзейнасць жа камісіі будзе фінансавацца са сталічнага бюджэту, а пасяджэнні будуць адбывацца па меры неабходнасці. Але ж тут адметна наступнае. У лютым Лукашенка загадаваў жестачайша пазбавіцца ад незразумелых арганізацый і лішніх дзяржаўных структур, якія ён назваў бюджэтнымі прысоскамі, дзе па блаце працуюць адстаўныя чыноўнікі. Аднак выглядае, што барацьбы з іншадумствам катэгарычны загад Лукашэнкі не тычыцца. У Расіі разбіўся малады беларускі матагоншчык. Трагедыя адбылася 27 сакавіка падчас вучэбна-трэніровачных збораў у Краснодарскім краі. 17-гадовы Марк Русецкі на трасе упаў са свайго підбайка. Хлопца шпіталізавалі, але ж на наступны дзень ён сканаў ад атрыманых траўм. Русецкі быў надзеяй беларускага мотакросу і адным з лідараў нацыянальнага чэмпіянату. Апошнім часам хлопец выступаў на спаборніцтвах у Расіі. Развітанне са спартсменам адбудзецца ў Гродні ў аўторак. Гэта не першае здарэнне ў Расіі з беларускім матагоншчыкам за апошні час. 14 сакавіка шматгадовы чэмпіён Беларусі па матакросе Артём Кунцевіч сарваўся са скалы ў Геленджыку. Спартовец скаціўся па схіле з вышыні некалькіх дзясяткаў метраў і ўпаў на камяністы пляж. У сваіх сацыяльных сетках Кунцевіч тады напісаў, што выжыў толькі нейкім цудам. Аналітыкі ацанілі, колькі Беларусь зможа зарабіць на зняцці амерыканскіх санкцый. Нагадаем, што пасля апошніх перамоў з Лукашэнкам Злучаныя Штаты выдалілі са сваіх санкцыйных спісаў Беларусь Калій, беларускую калійную кампанію, Міністэрства фінансаў, а таксама Белінвестбанк і Банк развіцця. Аналітыкі газеты «Ведамасці» паспрабавалі ацаніць эфект ад гэтых целарухаў, і яны адзначаюць, што санкцыі супраць калію і банкаў застаюцца дзейнымі ў Еўрасаюзе. Акрамя таго, працягваюць мець моц амерыканскія указы і федэральныя законы. З 2017 па 2021 год Злучаныя Штаты куплялі па 635 тысяч тонн беларускіх калійных угнаенняў. Калі дапусціць, што экспарт адновіцца ў такіх аб'ёмах, то Беларусь на гэтым зможа зарабляць штогод прыкладна 200-300 мільёнаў даляраў. Гэта будзе складаць каля 10% экспарту беларускіх угнаенняў. Аналітыкі кажуць, што асноўнымі пакупнікамі прадукцыі Беларусь калія з'яўляюцца Бразілія і Кітай, таму зняцце санкцый асабліва не паўплывае на сусветныя патокі, але ў той жа час можа дапамагчы стрымаць рост коштаў на угнаенні. Любоўная драма разведчыка Пратасевіча. Ён жэніцца ў 3-й раз, а былая жонка пагражае судом яго нявесце. Тэлеграм-канал «Беларусь галаўнога мозга» звярнуў увагу на інстаграм 29-гадовай Настасі Лабазанавай. На дзень святога Валянціна дзяўчына парадавала падпісчыкаў шчаслівай навіной. Ёй зрабілі прапанову рукі і сэрца. Як аказалася, жаніхом Настасі з'яўляецца прапагандыст і нібыта разведчык Роман Пратасевіч. Адметна, што для яго гэта будзе
ўжо трэці шлюб. Прычым у мінулыя разы Раман двойчы жаніўся з адной і той жа дзяўчынай, правізаркай Маргарытай Грыцкевіч. Але іх стасункі скончыліся 2 гады таму, пасля чаго Пратасевіч пачаў шукаць новыя ў адмысловых дадатках. Выглядае, што яго адносіны з новай абранніцай развіваліся вельмі імкліва, бо яшчэ ў снежні Настасья Лабазанова хадзіла на спатканні і пісала, нібыта змірылася з тым, што ніколі не выйдзе замуж. Дзяўчына працуе медработнікам і нядаўна звольнілася з дзяржаўнай паліклінікі. Раней жа яна працавала ў прыватным цэнтры Мерсі, які звязваюць з людзьмі, набліжанымі да Аляксандра Лукашэнкі. Акрамя медыцыны Лабазанова займаецца варажбой і запісвае для тыктока відэа пра матрыцы лёсу. Дарэчы, тым жа захаплялася і былая жонка Рамана Пратасевіча. Пасля таго, як пра новы раман былога рэдактара Нехты напісалі СМІ, сітуацыя займела нечаканы паварот. У суботу Настасья Лабазанова падзялілася ў інстаграме вось такой гісторыяй. Калі яны з жаніхом адпачывалі ў бары, туды прыйшлі былая жонка і яшчэ нейкая былая Пратасевіча. Яны абурыліся тым, што кавалер кінуў цяжарную дзяўчыну і ўцёк да новай, а таксама пагражалі судом. Нявеста прапагандыста сцвярджае, што ніякай цяжарнасці насамрэч не было і што ўся сітуацыя гэта поўная клініка. У нядзелю будучыя сужэнцы апублікавалі сумесны ролік у тыктоку. Пратасевіч, які ў сваіх перадачах выглядае ненатуральна, у гуллівай манеры пахваліўся публікацыямі ў СМІ пра яго будучае вяселле. Калі яно адбудзецца, пакуль невядома, але гасцей цырымоніі жаніх збіраецца здзіўляць з'яўленнем у рыцарскіх даспехах. У меня уже есть всякие смешные идеи. Я знаю, что в отдельных чатиках даже предлагали уже, как меня одевать. Настя вообще ругается из-за того, что я хочу прийти на свадьбу в полных рыцарских доспехах. Это моя такая мечта идиота, поэтому вы уже можете видеть ее такой не самый довольный взгляд, как только я об этом говорю, но это будни семейной жизни. На свята Раман з нявестай збіраюцца выдаткаваць больш за $6000, але іх яшчэ трэба назбіраць. Запрасіць на вяселле Пратасевіч хоча каля 20 самых блізкіх чалавек. Ці будуць сярод іх калегі па СТБ ці КДБ, ён не паведаміў. Беларуска знайшла ў кішэні джинсаў Марк Фармель загадкавую запіску з іерогліфамі. І цяпер сацыяльныя сеткі гадаюць, што гэта такое. У сацыяльнай сетцы Threads з'явіўся пост з фотаздымкамі дзіўнай знаходкі. Яго аўтарка набыла дзіцяці джинсы айчыннага брэнду Марк Фармель, а ў кішэні аказалася паперка з кітайскімі іерогліфамі, напісанымі ад рукі. Жанчына была упэўненая, што вытворца шые свае рэчы выключна ў Беларусі, таму была вельмі здзіўленая. Яна патрабавала тлумачэнняў у кампаніі, а каментатары пачалі жартаваць і прапаноўваць свае пераклады тэксту на паперцы. Насамрэч, нічога страшнага кшталту просьбаў вызваліць кагосьці з працоўнага рабства на запісцы не было. Проста нехта занатаваў інфармацыю пра джинсы. Мадэль, колер, памер і гэтак далей. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.